Некаторым марам ўсё ж такі лепш заставацца марамі. Аднойчы я трапіла на канцэрт інструментальнай музыкі пад назвай «Зачаравальнасць няспраўджанай мары». І прыгожая рамантычная музыка прымусіла мяне падумаць, што сапраўды нешта ў гэтым ёсць. Некаторыя нашыя мары мы падсвядома не спраўджваем не таму, што не можам іх здзейсніць, а таму, што баімся расчаравацца, баімся страціць вось гэтую іх ачаравальнасць. У мяне ў самой ёсць калекцыя такіх пажыццёвых летуценняў, якія застаюцца прыгожымі марамі і цешаць маю фантазію. Але гэта толькі асобная катэгорыя. Большасць нашых мар мы б усё ж такі хацелі ажыццявіць, праўда? Таму сёння з вамі паразважаем над тым, як адважыцца на гэта, які крок трэба зрабіць, што нам трэба перажыць і як мінімізаваць наступствы стрэсу ад зменаў. Як заўсёды, ажыццяўляць свае мары будзем на падставе Божага слова. Тут ёсць усе інструкцыі, так што запрашаю слухаць і дзейнічаць. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я Тацяна Немчанінава, і сёння мы разважаем пра новыя пачынанні. Перамены ў жыцці – гэта заўсёды выклік. Нават калі яны чаканыя і спланаваныя, як пераезд, ці новае дзіця, ці змена працы. Рухаючыся наперад, пераадольваючы нейкую мяжу, трэба быць гатовым нейкі час пажыць у стрэсе і адаптацыі. Як іх мінімізаваць, разважаем у сённяшнім выпуску. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Мой знаёмы Антось звольніўся з працы. 2 гады ён быў прадаўцом у краме. Праца была стабільнай, але шансаў на павышэнне было мала, і гэта яму не падабалася. Таму ён звольніўся і пачаў вывучаць кароткатэрміновы курс па бізнесе. Ён спадзяецца адкрыць сваю ўласную невялікую краму і прадаваць там цукеркі, якія робіць яго сястра. Гэта сур'ёзны паваротны момант у яго жыцці. Новы пачатак, здзейснення мары. З аднаго боку, гэта цікавыя, захапляльныя часы, а з іншага боку, крыху страшныя часы выкліку. Пры любых зменах, жаданых у тым ліку, добра азірнуцца назад, перш чым глядзець наперад. Нечаканая парада. Звычайна наадварот кажуць, не варта азірацца назад, рухайцеся далей. Патлумач, што ты меў на ўвазе, памочнік? У вас ёсць рызыка занадта хутка рухацца далей. Не вучыцца на мінулым і не цаніць яго. У новых пачынаннях варта думаць пра тое, што вы пасля сябе паспелі пакінуць у мінулым перыядзе, развітацца з неактуальным і забраць патрэбнае далей. Ага, здаецца, я разумею, пра што ты. Калі я выйшла замуж, гэта было ўжо 15 гадоў таму, я з хваляваннем чакала сваё новае жыццё. Я выходзіла за мужчыну, які кахаў мяне, клапаціўся пра мяне, была шчаслівая і задаволеная, але былі рэчы, якія я страціла ў сваім новым жыцці. Маю незалежнасць, добрыя часы з маімі сяброўкамі, і тым больш з сябрамі-хлопцамі, маю асабістую прастору. Мне давялося ўзяць на сябе новыя абавязкі, вядзенне хатняй гаспадаркі, планаванне меню, закупку прадуктаў, гатоўку, карацей, стаць па-сапраўднаму дарослай. Я ўжо мусіла думаць пра патрэбы мужа, а не толькі пра свае ўласныя. І гэтыя страты варта усведамляць, каб быць гатовай да новага жыцця. Трэба сказаць дзякуй мінуламу і развітацца. Падумаць, як па-новаму ставіцца да сваёй сям'і, як цяпер паводзіцца замужняй жанчыне. Дарагая дзяўчынка, магчыма, ты знаходзішся зараз на пераломным моманце жыццёвага шляху. Ці ёсць што-небудзь з мінулага, з чым варта зладзіць развітанне? Нешта, па чым ты будзеш сумаваць? Ці што-небудзь, што можна ўзяць з сабой у наступны этап? Зрабі гэта. Патраць на развітанне і шкадаванне столькі часу, колькі спатрэбіцца. А потым зірні наперад.
час папрасіць у Бога яго вадзіцельства, паставіць новыя мэты і працаваць над імі. Пастаноўку мэты і абмяркуем далей. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Разгледзім прыклад майго сябра Антося. Мяркую, яго мэта весці паспяховы бізнес. У многіх маладых людзей ёсць такая мэта, але яны не заўсёды нешта робяць для гэтага. У іх ёсць мары, але яны не ведаюць, як іх рэалізаваць. У многіх з нас ёсць вялікія мары. Напрыклад, быць шчаслівай у шлюбе, ці мець выдатную працу, ці быць здаровай, ці стаць добрым кухарам. Але яны застаюцца менавіта марамі, калі мы не ператвараем іх у мэты, якія патрабуюць дзеяння, а дакладней планаў дзеяння. Мара Антося магла б застацца толькі марай, калі б ён не вызначыў, якія крокі трэба спачатку зрабіць. Ён ведаў, што яму спатрэбіцца больш навыкаў, каб весці бізнес, таму прайшоў курс. Менавіта так. Правільна пастаўленая мэта дапаможа разбіць вялікую мару на маленькія крокі. Крокі павінны быць канкрэтнымі. У іх дакладна фармулюйце, што рабіць далей. Гэта павінны быць дзеянні, а не думкі ці пачуцці. Няма сэнсу проста жадаць быць шчаслівай. Трэба прыдумаць нешта, што робіць цябе шчаслівай і спланаваць, як гэта зрабіць. Добрая ідэя. Я збіраюся сустрэцца са сваёй сяброўкай на каву. Гэта заўсёды мяне падбадзёрвае і дае пачуццё шчасця ў моманце. Гэта так проста, але часта мы чакаем, што іншыя людзі зробяць нас шчаслівымі і не робім самастойныя крокі да гэтага. Спачатку чакаеце ад іншых, а потым адчуваеце сябе бездапаможнымі і шкадуеце сябе, бо не можаце кантраляваць, што гэтыя іншыя робяць. Правільныя мэты – гэта тыя, якія ты можаш паставіць перад сабой, а не чакаць, пакуль гэта зробіць нехта. Напрыклад, калі моя вялікая мара мець шчаслівы шлюб, мне трэба паставіць задачы, якія я магу выканаць, каб палепшыць сітуацыю, а не проста чакаць, пакуль мой муж зменіцца. Быць жанчынай – дар Божы. Я ўпэўненая, што і ў вас ёсць мары, якія можна перафармуляваць у мэты, а потым разбіць на задачы і дасягнуць. Не проста марце, але не здавайцеся. Падумайце, з чаго пачаць, каб перайсці на новы этап. Працуйце над зменамі, над маленькімі зменамі, з якіх і складаецца новае. Самая доўгая дарога пачынаецца з першага кроку. І, пераходзячы на новы ўзровень, мы ўжо абмеркавалі, азіраемся на тое, што ўжо здзейснілі, узгадваем, з чаго ўсё пачыналася. Вось пра пачатак усяго і паразважаем пасля музычнай паўзы. Клічеш ти, і Господь чує. Кричиш ти, і Господь чує тебе. У беде не покине Он, Господь твой. Кличеш ти, і Господь чує. Кричиш ти, і Господь чує тебе. У беде не покине Он, Господь твой. Что я
плачешь ты, и Господь чует тебя. У беде не покинет он, Господь твой. Слава и честь и поклонение Богу, что есть мое избавление, Богу, что есть мое натхнение. Слава и честь и поклонение, слава и честь и поклонение Богу, что есть мое избавление, Богу, что есть мое натхнение. Слава и честь и поклонение, слава и честь и поклонение Богу, что есть мое избавление, Богу, что есть мое натхнение. Слава и честь и поклонение, и честь и поклонение Богу, что есть мое избавление, Богу, что есть мое натхнение. Слава и честь и поклонение. Слава и поклонение. Слава и поклонение. Слава и поклонение. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы разважаем пра здзяйсненне мар і новыя этапы нашага жыцця. Магчыма, перад чарговай прыступкай вы ўжо прайшлі нейкі крызіс, выпрабаванне. Крызісы сапраўды часта прыводзяць да зменаў і росту. І каб разумець, дзе мы зараз знаходзімся, на якой вышыні сваёй лесвіцы ў неба, мы параўноўваем цяперашняе становішча з пачатковым. Дзе мы былі даўным-даўно? Што змянілася за гэты час? Якія мэты мы тады ставілі? Ці дасягнулі іх? Ці засталіся нейкія мары так і нерэалізаванымі? А мы ўвогуле хочам іх рэалізаваць? Тады што для гэтага трэба зрабіць? І пра што мы марым сёння? Дык якімі вы былі раней? Ці задумваліся вы пра самы-самы пачатак, з чаго ўсё пачалося ўвогуле? У кожнай культуры ёсць міфы і гісторыі на гэтую тэму. У навукі ёсць свае тэорыі, напрыклад, што сусвет зорак і планет пачаўся з вялікага выбуху энергіі. Усе гэтыя гісторыі распавядаюць нам, як рэчы, якія мы бачым зараз, былі выкліканыя іншымі рэчамі, і што яны таксама былі выкліканы яшчэ больш раннімі рэчамі і гэтак далей, але ніводзін з іх не адказвае на пытанне, што было першапрычынай. Біблія ж называе гэтую першапрычыну Богам і паказвае нам, які ён Бог. Ніхто не стварыў Бога, ён існаваў, калі не было ні часу, ні прасторы, ні аб'ектаў. У яго не было пачатку і не будзе канца, ён вечны. Гэта немагчыма ўкласці ў маю галаву.
Бог па-за нашым разуменнем. І менавіта таму гэта выглядае праўдзіва. Бог, які стварыў усё, павінен быць больш складаным і цудоўным, чым мы можам сабе ўявіць. Першыя словы ў Бібліі кажуць «на пачатку Бог». Там няма спрэчкі пра тое, ці існуе Бог. Там сказана, што Ён зрабіў і які Ён. Я чытала гэту гісторыю шмат разоў, але кожны раз яна здзіўляе і кранае. Давайце зараз спынімся, заплюшчым вочы і уявім сабе нічога. А потым паспрабуем убачыць, як усё гэта з'яўляецца. На пачатку Бог стварыў неба і зямлю. І зямля была бязладная, і пустая, цемра над бяздоннямі, і Дух Божы ўзносіўся над водамі. І сказаў Бог, няхай станецца святло. І сталася святло. І бачыў Бог святло, што яно добрае, і раздзяліў Бог святло і цемру, стварыўшы дзень і ноч. Затым дзень за днём Бог стварыў свет, падзяліў воды, стварыў сушу, гэта было добра, стварыў расліны ўсіх відаў, і яны былі добрыя. Бог сказаў сонцу, зоркам і месяцу з'явіцца на небе. «Добра», – сказаў на гэта Бог. Ён загадваў вадзе кішэць марскімі істотамі, а паветру напоўніцца птушкамі, бо ўбачыў, што і гэта таксама добра. Затым ён сказаў, «Хай зямля народзіць наземных жывёл». Гэта таксама было добра. Таму Бог сказаў усім сваім стварэнням нараджаць дзяцей, множыцца і напаўняць зямлю, мора і неба. І толькі пасля гэтага Бог стварыў чалавека на свой Божы вобраз і падабенства. То бок людзі мусілі быць падобнымі да Бога ў многіх адносінах, каб кіраваць светам, які ён стварыў. Лекі для цела. Якая простая і цудоўная гісторыя. Спачатку нічога, акрамя Бога. Потым крок за крокам, сваім магутным словам ён стварае ўсё. І мне падабаецца, што на кожным этапе Бог бачыў, што тое, што ён стварыў, было добрым. Ён усталяваў зямлю на яе восі, каб поры года рэгулярна змяняліся. Змяняліся кліматычныя зоны. Ён стварыў адпаведныя расліны і жывёл для кожнага месца на планеце. Немагчыма нават уявіць увесь сусвет. Наша планета падобная да пясчынкі ў велізарнай пустыні ў параўнанні з сусветам, які навукоўцы могуць бачыць з дапамогай тэлескопаў. І кожны год яны нешта адкрываюць, шукаюць лепшыя спосабы даследаваць космас, а Бог гэта ўсё прыдумаў і рэалізаваў. Ён выбраў гэтае месца, каб зрабіць істот, якіх ён будзе любіць і якія маглі б любіць яго. Калі я думаю пра гэта, то адчуваю сябе вельмі маленькай і вельмі важнай адначасова. І мне вельмі хочацца пакланіцца гэтаму цудоўнаму Богу. У Бібліі, у Псальме 19, ёсць старажытны верш з такімі словамі. «Нябёсы абвяшчаюць славу Божую, і неба апавядае пра творы рук ягоных. Дзень дню пераказвае вестку, і ноч ночы выказвае веданне. Без гуку, без словаў, нячутны голас іхні, але па ўсёй зямлі разыходзіцца гучанне іхняе, а мова іхняя да краю сусвету». І вось пра што яшчэ важна падумаць, калі Бог ствараў свет, Дух Божы ўзносіўся над водамі, памятаеце? А заўважылі, што Бог стварыў усё сваім словам. Ён казаў, і так станавілася. Гэта вельмі нагадвае пачатак Евангелія ад Яна. Я зараз зачытаю. «На пачатку было слова, і слова было у Бога, і Богам было слова. Яно было у Бога на пачатку. Усё праз яго сталася. Без яго нічога не было з таго, што сталася. У ім жыццё было. І жыццё было святлом для людзей. І святло у цемры свеціць,
і цемра не агарнула яго. Крыху пазней, у 14 вершы першага раздзела, Ян напісаў: «І слова целам сталася, і пасялілася між нас, поўнае ласкі і праўды». Пра каго, вы думаеце, ён пісаў? Так, гэта быў Ісус. Ісус быў на пачатку часоў, задоўга да таго, як прыйшоў на зямлю немаўлём. Ён быў там, калі Бог ствараў зямлю. Яны разам стварылі сусвет. У пасланні да рымлянаў апостал Павел кажа, што з таго часу, як Бог стварыў сусвет, яго якасці, якія мы не можам бачыць сваімі вачыма, яго вечная сіла, боская прырода, былі выразна выяўленыя і паказаныя. І ў нас няма апраўдання не шанаваць і не пакланяцца яму. Зачытаю. «Бо што магчыма ведаць пра Бога, яўна для іх, бо Бог выявіў ім, бо нябачная яго і вечная моц яго і боскасць ад стварэння свету відочныя праз разважанне пра творы ягоныя, каб быць ім без апраўдання, бо яны, пазнаўшы Бога, не славілі яго як Бога і не дзякавалі, але займаліся марнасцю ў думках сваіх, і зацемрылася няцямкае сэрца іхняе». Рымлянаў 1, 19, 21. Прапаную зараз спыніцца і разам пакланіцца Богу ў малітве. Божа, дзякуй Табе за гэты прыгожы свет і за тое, што Ты стварыў нас, каб мы былі падобнымі да Цябе. Дзякуй за прыроду, космас, жывёл, за тое, што Ты так усё прадумаў і разнастаіў. Дзякуй за Ісуса, жывое слова, якое стала чалавекам і жыло сярод нас. Дапамажы кожнаму, хто слухае, лепш разумець, хто Ты ёсць. Дапамажы давяраць Табе і абнаўляцца ў Тваёй моцы штодня. Божа, я прашу за кожную дзяўчынку, дапамажы зразумець і ўзяць у свой багаж тое важнае, што было ад пачатку і да гэтага моманту. Дапамажы нам узрастаць і праходзіць новыя этапы з Тваёй падтрымкай і мудрасцю. Просім у імя Ісуса Хрыста. Амен. Ад горных вяршыняў да хваляў марскіх чуцень сведчанне голас стварэнняў Тваіх. Ад восеньскіх фарбаў да кветак вясны всё жывое пяе свае спевы хвалы. Абвяшчае Ты бясконцы, неабсяжны, зоркі ў небе стварыў імёны ім даў. Непараўнальны Бог, непахісны, всемагутны, духам скарыўся, з вуснаў каецца хвала. Непараўнальны загадвае хмарам і безнавальніць, хто снягі рассыпае з нябесных паліц. Сонца хто запаліў, што святло нам нясе, хто ад спёкі начы прахалоду дае. Яго славім, Ты бясконцы, неабсяжны, зоркі ў небе стварыў імёны ім даў. Непараўнальны Бог, непахісны, всемагутны, духам скарыўся, з вуснаў каецца хвала. Непараўнальны
бесконцы, необсяжны, зоры у небе створил и имен им дал. Непоравнальный Бог, непохитный, всемогутный, духом скорбимся, с грустно кается хвала. Непоравнальный Бог, ты бесконцый, необсяжный, зоры у небе створил и имен им дал. Непоравнальный Бог, непохитный, всемогутный, духом скорбимся, с грустно кается хвала. Непоравнальный Бог. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, мы пачулі сёння, што Слова Божае – гэта не толькі тое, што напісана ў Бібліі, але і тое, што Ісус – гэта жывое Слова. Ён прысутнічаў пры стварэнні свету. Потым ён стаў чалавекам, як і мы. Божае Слова кажа, што ён узяў на сябе пакаранне за нашыя грахі. Ён можа быць тваёй крыніцай сілы на кожны дзень. Зараз прагучыць верш Дануты Бічэль «Ішла». У ім якраз шлях чалавека да пакаяння і яго перамена пасля сустрэчы з Хрыстом. Як жа ішла я і не выходзіла з цемры. У пустэчы ўва мне і навокал не ведала меры. Ці жыву я не чую, ці мне толькі сніцца, не пытала ні ў кога, што маю, як тым падзяліцца, не ўзнімаю вачэй ад сябе папяровай, грашовай, да таго, хто сам сябе ўнізіў да смерці крыжовай. У нікчэмных парожніх спакусах ажно патанула, аж пакуль не патраціла ўсё. Тады ўсё і вярнула. І натуру сваю, і жыццё, і над лугам прастору добры Божа мне рукі прасцёр і падняў мяне ў гору. Скарбонка. Гэты верш таксама сугучны са словамі Ісуса, напісанымі ў Бібліі: «Хто хоча душу сваю выратаваць, той загубіць яе, а хто загубіць душу сваю дзеля мяне, той знойдзе яе». У вершы яны гучалі так: «Аж пакуль не патраціла ўсё, тады ўсё і вярнула». Мы не народжаныя, каб жыць для сябе. Мы Божыя стварэнні і мусім здзейсняць Яго задуму, клапаціцца пра цудоўны свет, які Ён стварыў і даверыў нам. Я, Тацяна Немчанінава, радуюся, што гэты свет у тваіх руках, дарагая дзяўчынка. Ты дакладна ведаеш, як зрабіць яго лепш. Дзейнічай і пішы мне пра свае мары. Няхай яны абавязкова пераўтвараюцца ў мэты. Чакаю ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Да сустрэчы праз тыдзень, моя дарагая дзяўчынка. Цар над марамі, Господ над праўдамі, ты прыйшоў, усё ж асудзілі цябе. Жынкі марныя, словы сцівыя, ты прасіў, каб любілі цябе.